Чаму людзям значна лягчэй паверыць у нейкіх самураяў, чым шляхетных еўрапейскіх рыцараў. Арыенталізм гэта з'ява ў еўрапейскай культуры перш за ўсё 19 стагоддзя, але таксама яна існуе і пазней. І гэта такое захапленне ўсходам ва ўсіх ягоных праявах. Стэрэатыпы пра самураю гэта таксама класічная праява арыенталізму. З-за таго, што вось Японія яна на ўсходзе, яна такая таямнічая, іншая. Нам неяк прасцей паверыць, што вось былі гэтыя самураі годныя людзі, у якіх быў гэты кодэкс гонару. А вось рыцар, так як ён блізка тут, ён нам зразумелы, ну вось ужо ўсё дэканструкцыя адбылася рыцараў. Ніхто не верыць, што былі годныя рыцары, нават не гледзячы на тое, што вось годныя рыцары сапраўды існавалі. Але арыенталізм можна знайсці вельмі шмат у чым. Напрыклад, захапленне амерыканскіх менеджераў 70-80-х гадоў, якое прывяло да стварэння такой рэчы, як карпаратыўная культура. Арыенталізм вельмі актыўна праяўляецца ў жывапісу 19 стагоддзя. І, дарэчы, нават афармленне часткова гатычных еўрапейскіх царквоў, яно таксама прыйшло да пэўнай ступені з Блізкага ўсходу. Ну і тое ж самае тычыцца розных эзатэрычных таксама вучэнняў. Яны амаль заўсёды спасылаліся на нешта ўсходняе, арыенталісцкае, з Індыі нешта бралі, з Блізкага ўсходу. І, дарэчы, нават алхімія, яна прыйшла з Блізкага ўсходу. То бок, з разу ў раз паўтараецца адзін і той жа патэрн ва ўсіх людзей, якія жывуць у Еўропе, у Амерыцы. Яны вельмі лёгка прымаюць нешта з ўсходу, бо так як гэта для іх таямнічае нешта, яны вельмі мала пра гэта ведаюць, ім прасцей паверыць, што гэта нешта больш такое ідэальнае. Вядома, ёсць вельмі вялікі пласт арыенталізму, які звязаны з, хутчэй, дрэннымі такімі рэчамі, і заўжды стэрэатыпы пра іншыя культуры, іншых людзей, гэта дрэнна, таксама гэта памятай.